Лукашенко памілаваў 37 чарговых палітычных зняволеных, асуджаных за нібыта злачынства экстрэмісцкай скіраванасці. Сярод іх 6 жанчын. Шэраг асобаў з хранічнымі захворваннямі, інваліднасцю пенсійнага веку. Гэта так званае памілаванне прымеркаванае да дзяржаўнага святкавання Дня народнага адзінства. У эфіры «Аб'ектыў» з вами Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў выданні. Замежныя ахвяраванні на патрэбы расійскай арміі. Як Свята-Елісаветінскі манастыр падтрымлівае рускі мір. І гэта, мне падаецца, такі верх цынізму. Проста у еўрапейцаў браць грошы, велізарныя сумы збіраць на тое, каб пасля адпраўляць расейцам, якія б забівалі украінцаў. Кола назіральнікаў за прэзідэнцкімі выбарамі 2025 пашыраць. Хто прыедзе ў Беларусь? В сучасному світі практично усі автократи спробують неяк імітувати демократичні процеси. Бок, зараз трохи не престижно просто казати, що я абсолютно монарх, тому що я такі ёсць. Дарогі, падворкі і дамы сышлі пад ваду. Найбуйнейшая за дзесяцігоддзе паводка ў цэнтральнай Еўропе. Дапамогі хапае і няма ніякай неабходнасці звяртацца ў амбасады французскай Беларусі ці іншыя дапамагачныя працоўкі. Ці пагражае патоп Беларусі? Ладзяць дабрачынныя канцэрты і кірмашы пры цэрквах на захадзе, нагандляваныя адпраўляюць расійскім вайскоўцам на акупаваных тэрыторыях Украіны. Гэткай справай займаюцца менскія манашкі са Свята-Елісаветінскага манастыра. Як асобныя прадстаўнікі беларускага філіялу маскоўскага патрыархату падтрымліваюць ідэі рускага міра ў нашым матэрыяле. Менскі Свята-Елісаветінскі жаночы манастыр, візітоўка беларускай праваслаўнай царквы. Але пры гэтым найбуйнейшая беларуская рэлігійная установа, што збірае ахвяраванні для расійскіх акупантаў. Гэтага нават не прыхоўваюць на сайце і ў сацыяльных сетках манастыра. Была 3 недели там, в Донецке. Вот понедельник, сколько-то дней, и я все еще там. Вот мысленно я еще там, с этими людьми, с нашими бойцами. Там, знаете, вся Россия. Я увидела настоящее фронтовое братство. Они все как родные братья. Кіраўніцтва Свята-Елісаветінскага манастыра называе Уладзіміра Пуціна пасланнікам Бога і ўвасабленнем дабрыні. Таму апроч Усявышняга і яго святых, служкі манастыра праслаўляюць ідэі рускага міра. Яскравы прыклад – хрэсны ход на Дзень перамогі пад георгіеўскай істужкай і расійскім трыкалорам. Група «Хрысціянская візія» архівуе фота і відэадоказы удзелу Свята-Елісаветінскага манастыра ў падтрыманні вайны. Зборы грошай на медыкаменты, бронежылеты, каскі і нават квадрацыклы для расійскіх жаўнераў. За 25 гадоў існавання установа развіла маштабны бізнес у вытворчасці і продажы свечак, іконаў, сувенірнай прадукцыі, гарбатаў, бальзамаў і гэтак далей. Рэгулярнымі партыямі адпраўляе прадукцыю і за мяжу ў суправаджэнні сясцёр. Францыя, Вялікая Брытанія, Італія, Ірландыя, ЗША, Аўстралія, Ізраіль і Сербія. Апроч дзвюх апошніх, гэта дзяржавы, што ўвялі санкцыі супраць Расіі за ваенныя дзеянні ва ўкраіне. Это вялікае вельмі прадпрыемства, это нават сетка прадпрыемств, яднаны под гэтым адным парасонам Свята-Елісаветінскі манастыр. Гэта з'ява не толькі ў беларускім праваслаўі, гэта з'ява ў сусветным праваслаўі. Сясцёр за працаю застала нашая калега ў кафедральным саборы Святой Марыі, што месціцца ў французскім горадзе Байон. Роспісы 19 стагоддзя і вітражы эпохі Рэнесансу. А па суседстве крама менскага Свята-Елісаветінскага манастыра з эксклюзіўнымі таварамі і кітайскім шырспажывам. Прадавалі перадусім расійскія матрёшкі, нейкія брошкі, расчёскі, такія рэчы, якія ні да веры, ні да касцёла, ні да чаго не маюць адносінаў. І гэта, мне падаецца, такі верх цынізму. Проста у еўрапейцаў браць грошы, велізарныя сумы збіраць на тое, каб пасля адпраўляць расейцам, якія б забівалі украінцаў. У Еўропе ўсё часцей забараняюць імпрэзы і гандаль менскіх бізнесовак у апостальніках. Мать Минадора, она сейчас как раз в монастырях, где-то на юге Франции. И, бывает, даже и ночлеги отказывают, хотя
Раньше мы всегда туда ездили. Напрыклад, у брытанскім Уінчэстэры манашкам адмовілі ва ўдзеле ў калядным кірмашы. Распачынаў змаганне за гэта хрысціянін Стыў Леслі, які ў 2019 годзе наведваў, дапамагаў і ахвяраваў манастыру. Яны хацелі, каб у Вялікай Брытаніі я заснаваў для іх фонд, які меў бы свайго роду дабрачынны статус, таму што ў іх не было дабрачыннага статусу. У той час я не разумеў, што яны працуюць у шэрай зоне, бяруць наяўныя грошы ў людзей і вязуць іх у Беларусь. Ці гэта ўвогуле законна? Цяпер Стыў наведвае святыні ўкраінскай праваслаўнай царквы. Беларускіх манашак, якія вандруюць па свеце, лічыць крывадушнымі. Яны бачаць сябе ў стане вайны з Захадам, і гэта сапраўды важна. Яны лічаць, што Захад у корані дрэнны, а Расія вялікая. У прынцыпе, ў шмат якіх адносінах яны дзеюць падобна да ісламскай дзяржавы або Талібану. Кормяць бедных, прыкідваюцца, што абараняюць іх і клапоцяцца пра іх. Але пад гэтым хаваецца моцная ваяўнічасць. Хрысціянская візія ініцыявала кампанію «Стоп-7» і заклікае беларусаў замежжа адказваць ваяўнічым манашкам скаргамі на іхную дзейнасць у мясцовыя органы ўлады. Больш фактаў пра дзейнасць Свята-Елісаветинскага манастыра ў сюжэце праграмы «Тыдзень» за 15 верасня. Глядзіце на нашым YouTube-канале. Юлія Тяльпук, Андрей Сульжыц, Белсат. Беларусь увайшла ў актыўную фазу рыхтавання да электаральнай кампаніі 2025 года. Гэтак заявілі ў Цэнтральнай выбарчай камісіі. Ды паабяцалі павялічыць колькасць міжнародных назіральнікаў на прэзідэнцкіх выбарах. Каго чакаць у Беларусі, ды ці дапаможа місія назіральнікаў зрабіць выбары больш празрыстымі, апавядзе Ірына Юр'ева. Не толькі з краінаў СНД. ЦВК Беларусі плануе пашырыць кола міжнародных назіральнікаў на прэзідэнцкіх выбарах 2025 года. В том числе за счет приглашения центральных избирательных органов тех стран, с которыми мы взаимодействуем в рамках Международной ассоциации избирательных органов. Чыноўнік спасылаецца на Сусветную асацыяцыю выбарчых органаў, створаную ў 2013 годзе. Арганізацыя пазіцыянуе сябе як найбуйнейшая ў свеце ў справе кіравання выбарамі. Акрамя беларускага ЦВК, яе чальцамі лічацца каля 120 выбарчых органаў з больш чым 100 краінаў. У асноўным з Азіі, Афрыкі і Амерыкі. Аднак прадстаўнікоў якіх з гэтых краінаў запросіць у Беларусь назіраць за выбарамі, Ігор Карпенка не ўдакладніў. Реально демократичную процедуру проводить автократы и бояться, і адпаведна і звяртацца ў нармальныя дэмакратычныя асацыяцыі таксама не могуць, умоўна самымі нармальнымі назіральнікамі былі назіральнікамі суседніх краінаў Еўразвяза, БСЕ, але паколькі такога няма, то застаецца так звяртацца да сама такіх трохі імітацыйных структураў, таксама створаных іншымі аўтакратыямі. Найбольш верагодна, што на лета назіраць за прэзідэнцкімі выбарамі ў Беларусі будуць прадстаўнікі Венесуэлы. Краіна таксама чалец Сусветнай асацыяцыі выбарчых органаў. Да таго ж, сёлета ў жніўні з такой ініцыятывай выступіў афіцыйны Каракас. Аднак эксперты не выключаюць, што ў ліку назіральнікаў варта чакаць і прадстаўнікоў краінаў Еўразвязу. Альбо індывідуальныя прадстаўнікі заходніх краінаў, прадстаўнікі ультралевых, ультраправых партый, лаяльных да Кремля, альбо таксама прадстаўнікі афіцыйных уладаў тых краінаў, якія спрабуюць неяк дыверсіфікаваць сваю палітыку на ўсход. Бачым, гэта зараз могуць быць у першую чаргу Сербія, Угоршчына, магчыма, таксама Славакія. Паводле Ігора Карпенкі, цяпер рэжым перайшоў у актыўную фазу рыхтавання электаральнай кампаніі. Сярод іншага ўжо амаль гатовая яе візуальная канцэпцыя. Да таго ж, ЦВК ўжо пачаў інфармацыйную працу з патэнцыйным электаратам. Перш за ўсё, з моладдзю. Надо готовить наше общество, чтобы потом не ахали и не охали. Ай, что-то не так пошло, кто-то куда-то пошел. Лукашенко и ягонае оточение выявили пэўныя уроки с помылок 2020 года. Тады фактично улады не вельмі моцна замарочваліся падрыхтоўкай да выбараў, працай з электаратам, пусцілі ўсё, што называецца, на самацёк. Прэзідэнцкія выбары маюць прайсці ў Беларусі да 20 ліпеня на лета. Дакладную дату рэжым пакуль не агучыў. Пры гэтым, заявіў Ігор Карпенка, абіраць будуць з 4 варыянтаў. Ірына Юр'ева, Белсат. 25 гадоў таму ў Беларусі зніклі першы віцэ-спікер Вярхоўнага Савету Беларусі 13-го склікання, старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Віктор Ганчар і бізнэсовец Анатоль Красоўскі. Вінаватых у выкраданні не пакаралі да сёння.
Ці ёсць спадзеў на расследаванне і правасуддзе ў гэтай справе у наступным матэрыяле. У Лукашенко свой выбор, у меня свой выбор. И от этого выбора я, естественно, не отойду при любых обстоятельствах. Віктор Ганчар, былы паплечнік Александра Лукашэнкі, а пазней лідар апазіцыі ў парламенце, знік роўна 25 гадоў таму разам са сваім сябрам, прадпрымальнікам Анатолем Красоўскім. На вуліцы Фабрычнай, дзе меркавана адбылося выкраданне, знайшлі аскепкі аўтамабільнага шкла і сляды крыві. Як палітык амбітны і канкурентна здольны, ён меў амбіцыю ствараць краіну, якой можна ганарыцца. А Лукашенко, як аказалася, прыйшоў для таго, каб проста працягваць сваё заставанне каля ўлады, як найба большую колькасць часу. Таму это канфлікт інтарэсаў. Віктор Ганчар знік за некалькі дзён да сходу дэпутатаў Верхоўнага Савету. Меркавалася, што там палітык выступіць з дакладам, у якім абгрунтуе імпічмент Александру Лукашэнку. Па кожнаму указу, па кожнаму дэкрэту былі сабраны доказы, што там ёсць парушэння і Канстытуцыі, і законаў, і правапрымяняльнай практыкі, і ёсць усе падставы для таго, каб адхіліць Лукашэнку ад улады. І натуральна, што гэта было апошняй кропляй, якая прывяла да таго, што эскадрон смерці быў задзейнічаны. У датычнасці да палітычных знікненняў падазраюцца былы генпракурор Віктор Шэйман, былыя міністры ўнутраных справаў Уладзімір Навумаў і Юрый Севакоў і былы камандзір СОБРу Дмітрый Паўлічэнка, якога называлі кіраўніком лукашэнкаўскага эскадрону смерці. У дачыненні да іх з 2004 года дзеюць санкцыі Еўразвязу і Злучаных Штатаў. Здесь вот убили, здесь вот получается где-то метров 200 дорога. Чуть-чуть в лес, метров 20. Здесь убили Гончара Красовского, а здесь где-то метров 50 была выкопана яма, заготовленная уже. Пра забойства зніклых апанентаў Лукашэнкі 5 гадоў таму заявіў былы баец спецназу СОБРу Юрый Гараўскі. Пасля гэтага прызнання следчы камітэт Беларусі аднавіў папярэдняе следства ў справе знікненняў, але неўзабаве прыпыніў яго. Следует это расследование только завершить, провести следственные действия с непосредственными обвиняемыми, то есть предъявить обвинения, допросить их. И насколько я в этом деле что-то понимаю, то доказательств вполне достаточно для направления дела в суд. У сённяшняй Беларусі такі працэс немагчымы, але ў Швейцарыі, дзе Гараўскі папрасіў палітычнага прытулку, адбыўся суд паводле універсальнай юрысдыкцыі. Былога собраўца абвінавачвалі ў датычнасці да шматлікіх знікненняў. Суд яго апраўдаў, палічыўшы паказанні недастатковымі. Родныя забітых разам з праваабаронцамі распачалі апеляцыйны працэс. Если мы проиграем апелляцию, то мы должны будем оплатить судебные расходы. И это, в общем, для НПО это большие расходы. Но если мы решим довести это дело до конца, то будет новый судебный процесс, апелляционный судебный процесс, в ходе которого судья, вероятно, рассмотрит какие-то новые доказательства. Але новыя доказы ў справе, якія маглі б паўплываць на новы судовы вырак, можна адшукаць пераважна ў Беларусі, якая не падпісала міжнародных пагадненняў. Беларусь, в частности, не подписала международную конвенцию, которая касается как раз-таки насильственных исчезновений в том числе. И точно так же Беларусь не подписала Римский статут, которым учреждается и регулируется деятельность Международного уголовного суда. Пры гэтым праваабаронцы нагадваюць, што нават паводле цяперашняга крымінальнага кодексу за цяжкія злачынствы, за якія прадугледжанае пажыццёвае зняволенне ці смяротнае пакаранне, тэрмін даўніны не заканчваецца аўтаматычна. Гэткую пастанову выносіць суд. А значыць, і ў дэмакратычнай Беларусі незалежны суд можа пакараць вінаватых у выкраданнях. Ірына Дарафейчук, Белсат. Наймацнейшы потоп у цэнтральнай Еўропе за апошнія дзесяцігоддзя. Праз праліўныя дажджы горныя рэкі выйшлі з берагоў. Пад вадой апынуліся дзясяткі гарадоў у Польшчы, Чэхіі, Аўстрыі, Румыніі, Вугоршчыне і Малдове. Загінулі прынамсі 8 асобаў. Беларускія эмігранты самаарганізоўваюцца для дапамогі адно аднаму, у той час, як з афіцыйных прадстаўніцтваў пакуль толькі беларуская амбасада ў Аўстрыі заклікала беларусаў быць асцярожнымі. Пра стыхію і пра тое, ці дойдуць залевы і да нашай краіны у матэрыяле Антона Бяздольнага.
Жыхар вёскі Белая, што на захадзе Чэхіі, Гонза Гутак прыйшоў развітацца са сваім домам. На выходных ён вымушана пакінуў жытло праз паводку. Наш дом стаіць зусім побач з ракой Белай, у гонар якой названая вёска. Рака стала вельмі вялікай, бо шмат вады прыйшло з гор. Мы пастанавілі спакаваць самае неабходнае, селі ў машыну і з'ехалі. Мясцовыя жыхары называюць цяперашні потоп наймацнейшым на іх памяці і параўноўваюць яго са стыхіяй, што здарылася ў гэтым жа рэгіёне ў 1997 годзе. Яна да гэтага часу лічылася самай разбуральнай у гісторыі. Тады плынь была не такой моцнай. Цяпер плынь нашмат мацнейшая. У нас затоплены гараж, падвал, увесь двор. У цэнтральную і ўсходнюю Еўропу моцныя залевы прынёс цыклон Борыс. Сотні населеных пунктаў адразу ў 6 краінах – Румыніі, Чэхіі, Аўстрыі, Вугоршчыне, Малдове і Польшчы – сышлі пад ваду. Дзесяткі тысяч жыхароў давялося эвакуяваць. Вода прыбывала так хутка, што не ўсе змаглі загадзя пакінуць сваё жытло. Некаторых давялося ратаваць з дапамогай верталётаў. Улады Польшчы абвясцілі ў краіне рэжым стыхійнага бедства. Паводле папярэдніх падлікаў пашкоджаныя каля 20 тысяч дамоў. Некаторыя з іх вада разбурыла цалкам. Нас узяла сястра, у яе маленькая кватэра, яна нас прыняла, дык у нас пакуль ёсць дах над галавой. Але што далей, я не ведаю, я цяпер бездапаможная. І гэта ўжо другі раз. Вы спадзяецеся, што пасля першага разу нешта палепшыцца, а цяпер... Польскі прэм'ер Дональд Туск падчас наведвання зоны стыхійнага бедства заверыў, што ўсім пацярпелым акажуць дапамогу. У допісе ў садсетцы X падтрымання таксама паабяцаў маршалак польскага сейму Шыман Галоўня. Мае думкі цяпер з тымі, у каго вада забрала ўсё, і запэўніваю, што польская дзяржава не пакіне вас адных. У панядзелак вада ў горных раёнах пачала спадаць, але цяпер вялікая хваля рушыць уніз цячэннем ракі Одра. Пад пагрозай затаплення 600-тысячны Вроцлаў. Прыходу вялікай вады там чакаюць у аўторак-сераду. Паводле падлікаў суполкі беларусаў Вроцлава, у зоне стыхіі могуць апынуцца да 20 тысяч нашых суайчыннікаў. Мы арганізавалі штаб, арганізавалі гарачую лінію для кансультацый беларусаў па пытаннях, дзе можна знайсці дапамогу. Таксама сабралі групу валантэраў. Сёння былі созвоны з мэрыяй, з прадстаўнікамі грамадскіх арганізацый. Сваю гарачую лінію таксама адкрыў аб'яднаны пераходны кабінет. Там заклікаюць не звяртацца ў афіцыйныя консульствы Беларусі. Абяцаюць падтрыманне польскіх уладаў. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка ўжо абмеркаваў пытанне дапамогі беларусам з прадстаўнікамі польскага МЗС. Калі ўрад Польшчы будзе прымаць адпаведныя рашэнні аб дапамозе, фінансавай кампенсацыі, каб улічвалі і патрэбу беларускіх грамадзянаў. Атрымаў запэўненне, што гэта інфармацыя будзе перададзена ва ўрад у Міністэрства ўнутраных спраў Польшчы, і мы спадзяемся, што тут зразумела не будзе ніякай дыскрымінацыі. На выходных залевы прайшлі ў Бярэсці, але не такія моцныя. Падтапіла толькі некаторыя вуліцы ў цэнтры гораду. Сіноптыкі супакойваюць, у Беларусі моцных дажджоў найбліжэйшым часам не будзе. У нас сейчас начнет усиливаться антициклон, который на территории России, поэтому давление будет подрастать, и у нас, наоборот, будет без осадков, хорошая погода. Тым часам на Магілёўшчыне і Гомельшчыне да пятніцы працягнулі найвышэйшы 5-й узровень пажарнай небяспекі ў мясцовых лясах. Антон Бяздольны, Белсат. Пытанне, што хвалююць беларускіх студэнтаў у Польшчы, абмеркавалі ў Варшаве. Прадстаўнікі польскіх міністэрства замежных справаў і міністэрства адукацыі сустрэліся з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі ў справе нацыянальнага адраджэння Аліною Коўшык. Паводле яе галоўнай праблемай сталіся дакументы аб цэнтральным тэставанні. Ёсць складанасці з атрыманнем студэнцкіх візаў. На жаль, у нас не атрымалася пазбавіцца вось гэтага цэнтральнага тэставання ў Польшчы. Паводле трактавання польскага міністэрства адукацыі ўсё ж такі пазастаецца абавязак прыкладання да атэстату сведчання аб цэнтральным тэставанні. Але мы, як прадстаўніцтва па нацыянальным адраджэнні, аб'яднаны пераходны кабінет, бярэм на сябе абавязак дапамогі абітурыентам у гэтым. Вельмі важна, каб усе тыя пытанні і кейсы асабістыя
траплялі да нас, мы будзем вам дапамагаць і праводзіць. Для таго, каб атрымаць студэнцкую візу, акрамя пасведчання аб падступленні, трэба будзе прыкласці таксама дакумент з польскага кураторыя асвяты, як это называецца. І тут мы будзем у распрацаванай інструкцыі прадставім, як гэта можна зрабіць. На жаль, зрабіць гэта можна толькі асабіста, але калі ты знаходзішся ў Беларусі, натуральна зрабіць гэта не можа, тады за цябе гэта можа зрабіць нейкая іншая асоба, якая будзе мець такія паўнамоцтвы. Адмовілі ва ўездзе. Беларускага журналіста Андрэя Мялешку разам з дачкой без тлумачэння прычыны не пусцілі ў Грузію. Цяпер яны чакаюць рэйсу ў Кутаісі, каб вылецець у Варшаву. Галоўны дарадца Светланы Ціхановскай Франак Вячорка паведаміў, што ў офісе дэмакратычнай лідаркі ведаюць праблему, аднак не могуць на яе паўплываць. З урадам Грузіі не атрымалася пакуль выбудаваць добрага кантакту. У Грузіі Андрэй Мялешка з сям'ёй пражыў апошнія 3 гады. Паводле беларуса ён сказаў памежнікам, што хоча хадайнічаць наконт міжнароднай аховы. Тыя адказалі, што зрабіць гэта ў яго няма магчымасці. Яшчэ падчас перабывання ў адмысловым пакоі кутаіскага аэрапорту журналіст распавёў нашаму каналу, што чакае з дачкой дэпартацыі на тэрыторыю Польшчы. Дачка спачатку прайшла кантроль на ўездзе, але потым ейны пашпарт забралі разам з бацькоўскім. Жонцы журналіста, якая прыехала ў Кутаісі з Батумі, дзіця не аддалі. Мы прыляцелі ўночы самалётам з Варшавы, приземлились, простояли в чарзе, сдали документы на паспортный контроль. Дочка была первая, ей проштамповали паспорт и просто несколько секунд его вернули. Мне забрали паспорт, я думал, что это зойме хвилин 10-15, бо заўсёды ёсць нейкія праблемы пры вяртанні. І чакаю, што далей, потым нас адводзяць з дачкой у асобны кабінет, дзе 3 чалавекі спрабуюць нам выдаць на рукі паперку, у якой не патлумачана, чаму нас не пускаюць на тэрыторыю Грузіі. У паперы ёсць пазначэнне іншыя прычыны, на што гэтыя супрацоўнікі кажуць, што у нас в Грузии 1001 спецслужба, которая, и мы не имеем права вам объяснять, почему вас не пускают на территорию Грузии. Беларус Уладзіслаў, якога будуць судзіць у Польшчы за шпіянаж на карысць Расіі, пагадзіўся на добраахвотнае адбыццё пакарання ў турме. Калі дакладна, то на 2 гады і 10 месяцаў зняволення. Верагодна, гэта зроблена, каб атрымаць мякчэйшае пакаранне на судзе. Паводле следства, Уладзіслаў уваходзіў у групу, што збірала інфармацыю пра транспартную інфраструктуру Польшчы падчас перавозкі грузаў вайсковага прызначэння на дапамогу ўкраіне. Іншыя навіны замежжа ў нашым аглядзе. Спроба замаху на кандыдата ў прэзідэнты ЗША Дональда Трампа. Гэтак праваахоўныя органы ЗША кваліфікавалі інцыдэнт са стралянінай, што адбыўся ў нядзелю побач з гольф-клубам Трамп Інтэрнэшнл. Працаўнікі сакрэтнай службы заўважылі ўзброенага мужчыну, калі той прасунуў ствол аўтамата праз агароджу гольф-клубу, у якім гуляў Трамп. Вы мусіце разумець, поле для гольфу атачае хмызняк. Такім чынам, калі хтосьці трапляе ў хмызняк, у значнай ступені ён застаецца не ў полі зроку. На тым узроўні, што мае цяпер Трамп, ён нядзейны прэзідэнт. Калі б ён ім быў, мы атачылі б усё поле для гольфу, але паколькі гэта не так, бяспека абмежаваная тымі месцамі, якія сакрэтная служба лічыць магчымымі. Ахоўнікі распачалі страляніну, пасля чаго мужчына кінуў АК-47 з прыцэлам ды камеру GoPro і паспрабаваў уцячы з месца здарэння на аўтамабілі, але яго затрымалі. Гэта 58-гадовы Райан Рут, актыўны прыхільнік Украіны. Сам ён пісаў у сацыяльных сетках, што ў 2016 годзе галасаваў за Трампа, але пасля расчараваўся ў гэтым дзеячу. Гэта ўжо другі замах на Дональда Трампа. 13 ліпеня палітыку адстрэлілі мочку вуха падчас ягонага выступу ў штаце Пенсільванія. Гэта нічога не зменіць для іншых выбарнікаў, то бок для тых, хто ў ім сумняваўся. Бо замах першы быў, цяпер другі замах. Але якая ў яго ўсё-такі палітыка, якая стратэгія? Ён можа дагнаць Камалу Гаррыс, але гэта не будзе ягоным стабільным вынікам. Рэйтынгі зноў упадуць.
Адметна, што ў дзень другога замаху Дональд Трамп звярнуўся да поп-зоркі Тэйлор Свіфт, якая раней падтрымала ягоную канкурэнтку Камалу Гэрыс на выбарах прэзідэнта ЗША. «Я ненавіджу Тэйлор Свіфт», напісаў Трамп ва ўласнай соцсетцы Truth Social. Набылі моц новыя правілы датычныя вывазу хатніх жывёлінаў з Беларусі і Расіі ў краіны еўразвязу. З новаўвядзенняў цяпер для праезду кота ці сабакі праз мяжу неабходны сертыфікат, што пацвярджае эфектыўнасць вакцынацыі супраць шаленства. Прычым выдаць яго могуць толькі адмыслова сертыфікаваныя ветлабараторыі, якіх у Беларусі няма. Да таго ж, як і раней, у гаспадароў хатняга гадаванца пры мінанні мяжы спытаюць ветэрынарны пашпарт міжнароднага ўзору, пацверджанне чыпавання, прышчэпкі ад шаленства і ветэрынарны сертыфікат. Нямецчына распачала пашыраны памежны кантроль з усімі 9 сваімі краінамі-суседкамі. Правяранні на мяжы ўводзяцца дзеля барацьбы з нелегальнай міграцыяй і абароны ад ісламскага экстрэмізму. Усе ведаюць, што мы дзеем у межах еўрапейскага права, але мы максімальна выкарыстоўваем свае магчымасці. Гэта таксама неабходна. Усе разумеюць, што колькасць людзей, якія прыязджаюць у Нямецчыну нелегальна, занадта вялікая. 12-гадовы падлетак загінуў на месцы, кіроўца шпіталізаваны. Дарожна-транспартавае здарэнне з трагічным вынікам адбылося на Віцебшчыне. Легкавое аўта сутыкнулася з ласём, жывёліна раптоўна выбегла на праезную частку. Аварыя здарылася напярэдадні ўвечары на 90-м кіламетры трасы М8. Кіроўца Volkswagena Passat не здолеў пазбегчы сутыкнення з ласём. Паводле міністра лясной гаспадаркі Александра Куліка, сёлета толькі за першае паўгоддзе ў Беларусі адбыліся больш за 2000 дарожна-транспартавых здарэнняў з удзелам дзікіх жывёлінаў. Кіроўцам рэкамендуецца захоўваць павышаную асцярожнасць на дарогах, асабліва ў цёмны час і на адцінках, адзначаных адмысловымі дарожнымі знакамі. Штучны інтэлект жыве ў Кастуся Каліноўскага. Ідэя належыць онлайн-платформе беларуска-арыентаванай адукацыі «Васьміног». З нагоды новага навучальнага года ініцыятыва прадстаўляе серыю адукацыйных відэа для падлеткаў пад назваю «Пра гэта вам не раскажуць у школе». Першая прысвечаная лідару паўстання 1863 году на беларускіх землях Кастусю Каліноўскаму. Эта падзея была самым буйным узброеным паўстаннем на тэрыторыі Беларусі. Каб не тое паўстанне, магчыма, не было на мапе такой краіны, як Беларусь. Што будзе пасля таго, як у Беларусі спыніцца рост заробкаў? Ды чаму амаль 800 000 беларусаў за апошнія 3 гады выехалі ў краіны еўразвязу на заробкі? Глядзіце размову з эканамісткай Алінай Рыжычэнкай у праграме «Белсат Зум» ужо праз імгненне. У аб'ектыве гэта была ўся інфармацыя. Дзякую спадарству за прагляды, ды да сустрэчы.